Ушанаваць памяць воінаў-вызваліцеляў на алеі герояў сабраліся прадстаўнікі ўлады, працоўных калектывах, грамадскіх аб'яднанняў, моладзь и ветераны. История вообще основа будущего. Только те поколения, которые сохранили память предков, их опыт, могут рассчитывать на процветающее будущее. Здесь на площади, в знаковом месте, сегодня чувствуется, здесь все вместе. И молодежь, и поколение, более взрослые. Сейчас пришла наша эстафета нашему поколению передать память. Для этого и проводятся такие мероприятия. Мой прадед и мои прабабушки все защищали и воевали против немецких фашистских захватчиков. Также они участвовали при освобождении города Гомеля. Святкаванне 3 ліпеня пачнецца з урачыстага шэсця па-савецкай. Пачатак о 10 гадзіне. Праз 15 хвілін ушанаваць памяць герою і ўскласці кветкі гамяльчане збяруцца ля вечнага агню. На плошчы Леніна ў 10:40 пачнецца урачыстая цырымонія ушаноўвання ўладальнікаў ганаровага тытула «Чалавек года». А 12 гадзіне на плошчы Леніна распачнецца святочны канцэрт. У 22 гадзіны на сцэну выйдзе гурт «Дразды». Кульмінацыя свята – урачысты фейерверк у 23 гадзіны. А за 5 хвілін да яго традыцыйная акцыя «Праспяваем гімн разам».